Малышня, пачынаем рэпетыцыю. Станавіцеся роўна. Нам трэба паспець на час. І пачынаем. Людзі, паглядзіце, як на небе. Не, усё не так, фальшыва. Итак, вы збіраецеся абвясціць людзям пра нараджэнне Збаўцы? Яны спужаюцца і нікуды не пойдуць. Давайце яшчэ раз. Людзі, паглядзіце, як на небе. Дзіва адбылося. Стоп! Зноў фальшыва. Мы не паспеем. Мы не паспеем расказаць людзям пра тое, што Хрыстос прыходзіць на свет. І ніхто не прыйдзе прывітаць яго. Ідзіце вучыце парты. Засталося не шмат часу. Марыя, відаць, мы ўжо не знойдзем ніякага прытулку. Гэтую ноч давядзецца правесці пад зорным небам. Не хвалюйся, Юзаф, Бог клапоціцца пра нас. Тым больш, здаецца, мне прыйшоў час нарадзіць. Ты маеш рацыю, трэба заўжды давяраць Богу. Мы абавязкова сустрэнем добрых людзей, якія нам дапамогуць. Хадзем далей. Цікава, што гэта там за зорка? Такая яскравая? Сапраўды, брат, я раней яе не бачыў. Можа, гэта які-небудзь знак з вышыні? Эй, вы куды разбегліся? Ой, хто тут? Вітайце, сябры. Я вельмі змёрз. Ці знайдзецца ў вас якая-небудзь накідка ці плашч? Пазычце мне. Ведаеш, брат, я браў з сабой плашч на усялякі выпадак. Трымай, калі ласка, сагрэйся. Дзякуй вам, добрыя людзі. Няхай Бог благаславіць вас. Гэта ж была твая апошняя вопратка. Нічога, гэтаму няшчаснаму і яна больш патрэбна. Гляньце, што тут робіць дзяджыла з малым дзіцём, да яшчэ ў такі позні час. Ноч застала нас з сынам у дарозе, мы не паспелі вярнуцца дадому. Пэўна, вы і ваш маленькі сынок вельмі стаміліся. Браты, можа, пусцім пераночыць іх у нашай будзе? Сапраўды, адпачніце крыху ў нас. Гэта не вельмі утульнае месца, але ж усё ж нейкі дах над галавой. Дзякуй, сябры, няхай Бог благаславіць вас. Нешта мне есці захацелася. Давайце павячэраем. Вось праўда, у мяне не шмат засталося, але давайце падзелім на ўсіх. Браточкі, калі ласка, пачастуйце мяне кавалкам хлеба. Я цэлы дзень нічога не еў. Што ж, падзелім на пяцярых. Нужна заўжды дзяліцца з тымі, хто ў патрэбе. Дзякуй вам, браты. Няхай Бог вас благаславіць. Ну што, рэпетыруем апошні раз і ляцім вітаць пастушкоў? І пачынаем. Людзі, паглядзіце, як на небе. Дзіва адбылося сёння ў Віфлееме. Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць. Сёння нарадзіўся ў Давідавым горадзе Збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. І вось вам знак: вы знойдзеце дзіцятка, якое ляжыць на сене. Пойдзем хутчэй пакланіцца яму. Няхай будзе благаслаўлёны Бог, які ў гэтую ноч даў нам Збавіцеля Хрыста. Вітаем табе, Езу! Як жа мог Сын Божы нарадзіцца ў такой беднай стаенцы? Мы не знайшлі ніводнага месца ў заездзе. Бедныя сяляне пусцілі нас сюды, далі крыху паесці, а жывёлы сагрэлі дзіцятка сваім цяплом. Ах, як шкада, што мы спазніліся. Каб мы прыйшлі раней, дык маглі б дапамагчы і падзяліцца тым, што маем. Так мы ўсё параздалі. Не сумуйце, сябры, вы ўсё ўчынілі слушна. Тое, што вы зрабілі тым, хто ў патрэбе, вы зрабілі і Хрысту. Дыпломам за цудоўны хор маленькіх анёлкаў у конкурсе «Батлеек» у Дні хрысціянскай культуры ўзнагароджваецца парафія святога Уладзіслава, горад Віцебск.